У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин. Розпочинаємо Фатимський ружанець у першу суботу місяця. Сьогодні особливим чином під час цього ружанця будемо молитися за тих, хто зостається поза костюлом, каб вернулися у його супольність. Акт присвячення беззаханному серцу Марії. Беззаханная Маті Бога, Твой Сын хотел, каб мы приняли Тебе як Маті, і каб Ты навучила нас ісці следом за Ім. Ён жадаў, каб Ты падтрымлівала нас сваёй матчынай апекай. Твайму беззаганнаму сэрцу аддаём усё нашае жыццё, нашу радасць і смутак. Няхай наше жыццё стане гімнам праслаўлення Бога. Прысвячаем Табе сем'і нашага краю. Няхай яны стануць падобнымі да Тваёй сям'і ў Назарэце, каб усе адчувалі і спазнавалі ў іх любоў Бога. Тваёй апецы аддаём увесь касцёл, асабліва яго пастыраў. Выпрасі нам у свайго Сына ласку любові да касцёла, які так часта на працягу гісторыі праходзіў праз выпрабаванні. Аддаём Табе дзяцей і моладзь нашай краіны. Асаблівым чынам прысвячаем Табе і аддаём па Тваю апеку тых, хто заўтра прыме сакрамент канфірмацыі. Выпрасі для нашага народа шматлікія пакліканні да святарства і кансакраванага жыцця. Выпрасі таксама святасць для сужэнцаў. Даручаем Табе хворых і церпячых. Будзь з намі, калі слабее наша надзея. Заступіся за нас, каб мы станавіліся ўсё больш сумленнымі і праведнымі людзьмі. Твайму беззаганнаму сэрцу давяраем нашу сучаснасць і будучыню. Амин. О Марія, праз набажэнствы першых суботаў месяца прагнем перапрасіць за 5 відаў знявагаў і абразаў Твайго беззаганнага сэрца. Прыймі гэта нашае перапрашэнне за блюзнерствы, скіраваныя супраць Твайго беззаганнага зачацця, Твайго дзявоцтва і Твайго Божага мацярынства. Ахвяруючы Табе гэтае наше перапрашэнне, просім прабачэння для тых, хто не прызнае Цябе за маці ўсяго чалавецтва і хто сее ў сэрцах дзяцей абыякавасць, ігнараванне і нават ненавісць да Цябе. Урэшце прагнем перапрасіць за знявагі, прычынены Табе тымі, хто зневажае Твае святыя выявы. Маці Божая, аддаём Табе нашыя сэрцы, ачысці іх, распалі ў іх любоў. Выпрасі нам святло Духа Святога, каб мы маглі пазнаць волю Божую і выканаць яе з Тваёй дапамогаю. Жадаючы суцешыць і перапрасіць Тваё беззаганнае сэрца, распачынаем малітву святога ружанца. Веру ў Бога Айца Усімагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понскім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны. Зышоў да адхлані, на 3-й дзень уваскрос памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усімагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амин. Ойче наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Нашего штучённого дай нам сёння, и отпусти нам провину нашу, як и мы отпускаем виноватым. Пусть нас спокусу, а не звал нас от злого. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная Тымі жанчынамі і благословлены плод улоня Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная Тымі жанчынамі і благословлены плод улоня Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная Тымі жанчынамі і благословлены плод улоня Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за
Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. як була смотреть и заушали, и вечные. Аминь. Будем разважать таємниці святла. Зёнечка сестры Фаустыны, Воспрадвечное святло, что приходишь на эту землю, просвятляй мой розум и умацовывай мою волю, каб я не стомилася у хвилины тяжких выпробований. Нехай Твое святло рассея усялякі тень сумнения, нехай Твоя усімагутнасць дзейнічае праз мяне. Давяраю Табе, о святло нястворанае. Таямніца першая святла хрост Езуса ў Ярдане. Калі хрысціўся ўвесь народ, і калі Езус, прыняўшы хрост, маліўся, раскрылася неба, і Дух Святы ў цялесным выглядзе, як голуб, сышоў на яго, і быў голас з неба: «Ты сын мой умілаваны, цябе ўпадабаў я». Аднаго разу пасля святой камуніі я пачула гэтыя словы: «Ты жытло для нас». У той момант я адчула ў душы прысутнасць Святой Тройцы, Айца, Сына і Духа Святога. Я адчувала сябе святынею Божаю, адчувала, што я дзіця Айца. Я не магу ўсяго растлумачыць, але душа гэта добра разумее. О бясконцая дабрыня, як моцна ты прыніжаешся да мізэрнага стварэння. У гэтай таямніцы будзем перапрашаць беззаганнае сэрца Марыі за недахоп веры і паслухмянасці многіх людзей, якія не хочуць слухаць Бога і Яму служыць. Пасля кожнай малітвы «Вітай, Марыя» чытаецца просьба: «Захавай і памнож у нас веру у Твоё беззаганнае зачацце». Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, прийди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж жанчинами, и благословленный плод улодня Твоего, Иисус. Захавай и помножь у нас веру у Твое беззаганное зачатие. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж жанчинами, и благословленный плод улодня Твоего, Иисус. Захавай и помножь у нас веру у Твое беззаганное зачатие. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж жанчинами, и благословленный плод улодня Твоего, Иисус. Захавай и помножь у нас веру у Твое беззаганное зачатие. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж жанчинами, и благословленный плод улодня Твоего, Иисус. Твоя Мария. Захавай и помножь у нас веру у Твое беззаганное зачатие. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж жанчинами, и благословленный плод улодня Твоего, Иисус. Захавай и помножь у нас веру у Твое беззаганное зачатие. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж жанчинами,
и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Заховай и помножь у нас веру в Твое беззаганное зачатие. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Заховай и помножь у нас веру в Твою беззаганное зачатие. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Заховай и помножь у нас веру в Твое беззаганное зачатие. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Заховай и помножь у нас веру в Твое беззаганное зачатие. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Заховай и помножь у нас веру в Твое беззаганное зачатие. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, Як была справедливу теперь и завсюду, и на веки вечные. Аминь. Нехай буде прославленный наисвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. О мой Иисус, пробачь нам грехи наши, ховай нас от огню пекельного, провязи все души на небо и положи особливо тем, кому наибольш потребна Твоя милосердность. О Мария, без греху першородного зачатая, еще за нас, кто у Тебе порятунку шукає. Тих грешних, хто Тобою погарджає, особливо за ворогов Костела, доручених Тобі. Найсвятейшее сердце Иисуса, приди володарство Твое. Беззаганное сердце Марии. Таємничка другая. Єсус об'являє себе на весіллі у Кані. Мать його сказала слугам: «Тое, що він скаже вам, зробіть». Я засталася одна з найсвятейшою маті, яка навчила мене на конт Божої волі, як ёю користатися у житті, цалком підпорядкуючися його найсвятейшим присудом. Немагчыма падабацца Богу, не выконваючы яго святой волі. Дачка моя, я настойліва рэкамендую табе верна выконваць усе Божыя пажаданні, бо гэта найбольш прыемнае яго святым вачам. Я вельмі хачу, каб ты ў гэтым вызначылася. Это значыць у вернасці выканання волі Бога. Гэтую волю Бог пастаў панад усімі ахвярамі і ўсяспаленнямі. Калі Маці Божая казала мне гэта, у маю душу ўваходзіла глыбокае зразуменне волі Бога. У гэтай таямніцы будзем перапрашаць беззаганнае сэрца Марыі за тое, што так шмат людзей не прызнае яе заступніцай перад Богам і не шукае ў яе дапамогі і апекі. Пасля кожнай малітвы «Вітай, Марыя» чытаецца просьба: «Захавай і памнож у нас веру у Твое непорушное девотство. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы
отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Заховай и помножь у нас веру, у Твое непорушное девотство. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Проховай и помножь у нас веру, у Твое непорушное девотство. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину Смерти нашей. Аминь. заховай и помножь у нас веру, у Твое непорушное девотство. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Заховай и помножь у нас веру, у Твое непорушное девотство. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Заховай и помножь у нас веру, у Твое непорушное девотство. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, Теперь и в хвилину смерти нашей. Заховай и помножь у нас веру, у Твое непорушное девотство. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Заховай и помножь у нас веру, у Твое непорушное девотство. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Заховай и помножь у нас веру, у Твое непорушное девотство. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Заховай и помножь у нас веру, у Твое непорушное девотство. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Заховай и помножь у нас веру, у Твое непорушное девотство. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была справ веку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. О мой Иисус, пробач нам грехи наши, заховай нас от огню пекельного,
Правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна твая міласэрнасць. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае, і за тых грэшных, хто табою пагарджае, асабліва за ворагаў касцёла і даручаных табе. Найсвяцейшае сэрца Езуса, прыйдзі валадарства тваё праз беззаганнае сэрца Марыі. Таямніца трэцяя. Абвяшчэнне Божага валадарства і заклік да навяртання. Ён праходзіў па гарадах і паселішчах, прапаведваючы і абвяшчаючы данную навіну пра валадарства Божае. Пан сказаў мне: «Дачка моя, не спыняйся ў абвяшчэнні маей міласэрнасці. У любоў адвечная я прагну, каб цябе спазналі ўсе душы, якія ты стварыў. Я хацела б стаць святаром, каб пастаянна гаварыць пра тваю міласэрнасць грэшным душам, пагружаным у роспач. Я жадала б стаць місіянерам і несці святлу веры у варварскія краіны, каб даць душам спазнаць цябе, каб, ахвяруючы сябе за іх, памерці мучаніцкай смерцю, якую ты памёр за мяне і за іх. О Езу, я ведаю вельмі добра, што магу быць святаром, місіянерам, прапаведнікам, магу памерці мучаніцкай смерцю праз поўнае самазнішчэнне і самаадрачэнне з любові да цябе, Езу, і да несмяротных душаў. У гэтай таямніцы будзем перапрашаць беззаганнае сэрца Марыі за грахі людзей, якія не думаюць пра вечнасць, не клапоцяцца пра чысціню сваей душы і свайго сумлення. Пасля кожнай малітвы «Вітай, Марыя» чытаецца просьба: «Захавай і памнож у нас веру у тваю годнасць сапраўднай Божай Маці». Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашего штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная Тымі жанчынамі і благословлены плод у лоне Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, молися за нас грешних, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амінь. Захавай і памнож у нас веру у Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная Тымі жанчынамі і благословлены плод у лоне Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, молися за нас грешних, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амінь. Захавай і памнож у нас веру у Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная Тымі жанчынамі і благословлены плод у лоне Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, молися за нас грешних, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амінь. Захавай і памнож у нас веру у Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная Тымі жанчынамі і благословлены плод у лоне Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, молися за нас грешных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амінь. Захавай і памнож у нас веру у Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная Тымі жанчынамі і благословлены плод у лоне Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая,
молися за нас, грешних, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амінь. Захавай і памнож у нас веру у Твою годнасць сапраўднай Божай Маці. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная тымі жанчынамі і благословленный плод у лоне Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божия, молися за нас, грешних, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амінь. Захавай і памнож у нас веру у Твою годнасць сапраўднай Божай Маці. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная тымі жанчынамі і благословленный плод у лоне Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божия, молися за нас, грешних, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амінь. Захавай і памнож у нас веру у Твою годнасць сапраўднай Божай Маці. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная тымі жанчынамі і благословленный плод у лоне Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божия, молися за нас, Грешних, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амінь. захавай і памнож у нас веру у Твою годнасць сапраўднай Божай Маці. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная тымі жанчынамі і благословленный плод у лоне Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божия, молися за нас, грешних, Цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амінь. Захавай і памнож у нас веру у Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная тымі жанчынамі і благословленный плод у лоне Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божия, Маліся за нас, грешных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амінь. Захавай і памнож у нас веру у Тваю годнасць сапраўднай Божай Маці. Хвала Отцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амінь. Няхай будзе праслаўлены найсвяцейшы сакрамент, праўдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Христа. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае, і за тых грэшных, хто Табой пагаржае, асабліва за ворагаў касцёла і даручаных Табе. Найсвяцейшае сэрца Езуса, прыйдзі валадарства Тваё праз беззаконнае сэрца Маріі. Таямніца 4. Перамяненне Езуса на гары Табор. Праз 6 дзён узяў Езус Пятра, Якуба і Яна, брата ягонага, і павёў іх адных на высокую гару, і перамяніўся перад імі. Аблічча ягонае зазяла, як сонца, і адзенне ягонае стала белае, як святло. Езу мой, прасякні ўсю мяне, каб я магла адлюстраваць Цябе усім сваім жыццём. Абагаві мяне, каб мае ўчынкі мелі звышнатуральную каштоўнасць. Учыні так, каб кожнай душы, без выключэння, ува мне была любоў, літасць і міласэрнасць. Я прагну уся перамяніцца ў Тваю міласэрнасць і быць жывым адлюстраваннем Цябе, о Пані. Няхай гэта найвялікшая ўласцівасць Бога, Яго неспасцігальная міласэрнасць пройдзе праз сэрца і душу маю да бліжніх. О Езу мой, перамяні мяне ў сябе, бо Ты ўсё можаш. У гэтай таямніцы будзем перапрашаць беззаганнае сэрца Марыі
за недахоп у сучасным свеце духу адрачэння і ахвяры. Пасля кожнай малітвы «Вітай, Марыя» чытаецца просьба: «Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да Тваіх абразоў». Отче наш, который есть у небе, святися імя Твое, прийди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на землі. Нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Аминь. Вітай, Марія, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж жанчинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Захавай и помнож у нас шанаванне и любовь до Твоих образов. Вітай, Марія, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж жанчинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Захавай и помнож у нас шанаванне и любовь до Твоих образов. Вітай, Марія, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж жанчинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Захавай и помнож у нас шанаванне и любовь до Твоих образов. Вітай, Марія, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж жанчинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Захавай и помнож у нас шанаванне, любовь до Твоих. Вітай, Марія, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж жанчинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Захавай и помнож у нас шанаванне и любовь до Твоих образов. Вітай, Марія, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж жанчинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Захавай и помнож у нас шанаванне, любовь до Твоих образов. Вітай, Марія, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж жанчинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Захавай и помнож у нас шанаванне и любовь их образов. Вітай, Марія, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж жанчинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Захавай и помнож у нас шанаванне и любовь до Твоих образов. Вітай, Марія, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж жанчинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Захавай и помнож у нас шанаванне, любовь до Твоих образов. Вітай, Марія, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж жанчинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Захавай и помнож у нас шанаванне и любовь до Твоих образов. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была спрад веку, теперь и заўсёды,
і на вякі вечныя. Аман. Няхай будзе праслаўлёны найсвяцейшы сакрамент, праўдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Хрыста. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае, і за тых грэшных, хто Табою пагарджае, асабліва за ворагаў касцёла і даручаных Табе. Найсвяцейшае сэрца Езуса, прыйдзі валадарства Тваё праз беззаконне сэрца. Таямница пятая. Установление Евхаристии. Я хлеб жывы, які сышоў з неба. Калі хто будзе спажываць гэты хлеб, будзе жыць вечна. Самая ўрачыстая хвіліна ў маім жыцці – гэта хвіліна, калі я прымаю святую камунію. Калі ён увайшоў у святліцу майго сэрца, моя душа праніклася такой вялікаю пашанаю, што са страху самлела, падаючы да яго ног. Езус падаў ёй сваю руку і ласкава дазволіў сесці каля сябе. Супакойваў яе. Бачыш, я пакінуў нябесны трон, каб з'яднацца з табою. Тое, што ты бачыш, гэта ўсяго толькі частачка, а твая душа ўжо млее ад любові. Але як жа будзе ўражана твоё сэрца, калі ты ўбачыш мяне ва ўсёй хвале. Але я хачу табе сказаць, што гэтае вечнае жыццё павінна пачацца ўжо тут, на зямлі, праз святую камунію. Кожная святая камунія робіць цябе больш здольнаю да зносінаў з Богам на працягу ўсёй вечнасці. Марыя, маці моя і пані моя, я аддаю табе маю душу і цела, маё жыццё і смерць, і тое, што пасля яе настане. Усё аддаю ў твае рукі. О, маці моя, ахіні маю душу сваім дзявочым покрывам і ўдзялі мне ласку ў чысціні сэрца, душы і цела, і барані мяне сваёю моцаю ад усіх непрыяцеляў. У гэтай таямніцы будзем перапрашаць беззаганнае сэрца Марыі за нягоднае прыняцце святой камуніі і за ўсялякую абыякавасць у адносінах да Езуса, прысутнага ў найсвяцейшым сакраменце. Пасля кожнай малітвы «Вітай, Марыя» чытаецца просьба «Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе». Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Вітай, Марія, поўная ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты паміж жанчынамі і благословленный плод улодня Твайго, Езус. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства, воў да Цябе. Вітай, Марія, поўная ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты паміж жанчынамі і благословленный плод улодня Твайго, Езус. Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства, воў да Цябе. Вітай, Марія, поўная ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты паміж жанчынамі і благословленный плод улодня Твайго, Езус.
Распали во всіх серцях прагу на блаженство и любовь до Тебе. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою. Благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улодня Твоего, Иисус. Распали во всіх серцях прагу на блаженство и любовь до Тебе. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улодня Твоего, Иисус. Распали во всіх серцях прагу на блаженство и любовь до Тебе. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улодня Твоего, Иисус. Распали во всіх серцях прагу на блаженство до Тебе. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улодня Твоего, Иисус. Распали во всіх серцях прагу на блаженство и любовь до Тебе. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улодня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, Смерти нашей. Аминь. Распали во всіх серцях прагу на блаженство и любовь до Тебе. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улодня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Распали во всіх серцях прагу на блаженство Бог до Тебе. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты поміж женщинами, и благословленный плод улодня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Распали во всіх серцях прагу на блаженство и любовь до Тебе. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як была справедливо, теперь и завсюди, и на веки вечные. Аминь. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. О мой Иисус, нас от огню пекельного, зівшие души на небо, не поможи особливо тим, кому найбільш потребна Твоя милосердность. О Мария, без греху першородного зачатая, ратунку шукає, і за тих грешних, хто Тобою погарджає, особливо за ворогов костела и доручених Тебе. Найсвятейшее сердце Иисуса, призиди владарство Твое. Беззаганное сердце Марии, королева ружанца святого, наша Фатимская пані, дякуем Тебе за допомогу, якую Ты нам оказала. Твое Фатимское послание – это проява материнской любови. Ты прагнешь усіх уратовать и кожного хочешь привести до неба. Хвала и прославление Отцу и Сыну и Духу Святому за гэтую полную величи королеву неба, за ее Фатимское послание и за выслуховывание наших просьбов. Аминь. Молитва пресвящения Мати Божией. Благословленная Ты, Мария, посланная Богом у Фатиму, Ты принесла свету послание надеи, заклик до молитвы и покаяния.
а таксама просьбу о кампенсацыі за грахі, якія чыняць сучасныя людзі. У той час, калі паволі набліжаецца спаўненне Тваіх словаў аб трыумфе Твайго беззаганнага сэрца, мы звяртаемся да Цябе ў духу любові, пакоры і бязмежнага даверу, і, аднаючыся з усім касцёлам, усклікаем да Цябе. Тваёй абароне аддаёмся, святая Богородица. Сёння стаім перад Табою, наша маці, маці нашых сем'яў, маці людзей усіх народаў. Ты ведаеш усе нашы цярпенні і надзеі. Ты па-мацярынску адчуваеш усе змаганні паміж добром і злом, паміж святлом і цемрай, якія ўскалыхваюць наш сучасны свет. Просім, прымі нашы малітвы, скіраваныя ў найсвяцейшым духу да Твайго сэрца, і атулі мацярынскай любоўю наш чалавечы свет, які мы даручаем Табе, непакоючыся за зямны і вечны лёс нас саміх і ўсіх нашых братоў і сясцёр. Ты казала са смуткам, шмат душаў ідзе на асуджэнне. Сваёй духоўнай дачцы Люцыі ты тлумачыла, што сучасны свет заслугоўвае патопу больш, чым у часы Ноя. А ў сваёй фацімскай таямніцы пакінула нам папярэджанне: сёння свет заслужыў вялікую Божую кару. Толькі Бог можа змяніць ход нашай гісторыі, пакласці канец распаўсюджванню вакол нас цывілізацыі смерці, абудзіць у людзей прагненне будаваць новы, лепшы свет. Як вучні Хрыста, пакліканыя да Яго служэння, стоячы сёння перад Табою, мы прагнем разам з усім касцёлам з'яднацца перад Тваім беззаганным сэрцам у прысвячэнні, з якім Твой Сын у любові да нас аддаў сябе Айцу. І за іх я прысвячаю сябе, каб яны былі асвячоныя ў праўдзе. Прагнем з'яднацца з нашым адкупіцелем у гэтым прысвячэнні за свет і за чалавецтва. Прысвячэнне, якое ў яго боскім сэрцы мае моц перапрашэння і кампенсацыі за грахі. Сёння аддаёмся Табе безаглядна, каб кожны з нас быў цалкам Твой, ажно на вякі, каб нішто не адлучыла нас ад Езуса, збаўцы свету. Няхай наша прысвячэнне ў еднасці з прысвячэннем Твайго Сына мае моц перамяніць навакольны свет. Няхай яно агорне ўсіх людзей і дапаможа перамагчы ўсялякае зло, якое дух цемры здольны пасяліць у сэрцы чалавека і ў яго ўчынках, тое, якое ўжо распаліў у наш час. Просім Цябе, Марыя, пакажы нам сваё беззаганнае сэрца, шлях, які вядзе сучасны свет да Бога. Просім, ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Дапамажы нам моцаю Духа Святога перамагаць усялякі грэх, грэх у кожным яго абліччы, у нас саміх і вакол нас. Няхай наш дзіцячы давер будзе Тваёю прыладаю, якую Ты выкарыстаеш згодна з Божаю волею, каб настала цывілізацыя любові, згоды і святасці жыцця у нас, нашых сем'ях і ўсіх народах. Няхай у гісторыі свету яшчэ раз аб'явіцца бязмежная магутнасць адкуплення, магутнасць міласэрнай любові. Няхай яна спыніць зло, няхай пераменіць сумленні людзей. Няхай у Тваім беззаганным сэрцы для ўсіх адкрыецца святло надзеі. Найсвяцейшае сэрца Езуса, прыйдзі валадарства Тваё праз беззаганнае сэрца Марыі. Літанне да Найсвяцейшай Панны Марыі. Кір'е елейсон. Хрысте, пачуй нас. Ойче з неба Божа, Сыне Адкупитель свету Божа, Духу Святы Божа, Святая Тройца Адзіны Божа, Святая Марыя, Святая Богородица, Святая Панна над паннами, Маці Христова, Маці Касцёла, Маці ласки Божай, Маці милосердности, Маці надеи, Маці прачистая,
Маці беззаганная, Маці непорушная, Маці нявинная, Маці наймилейшая, Маці найцудоўнейшая, Маці добрай рады, Маці Стварыцеля, Маці Збавителя, Панна наймудрейшая, Панна хвалы годная, Панна прославленная, Панна могутная, Панна ласкавая, Панна верная, люстра справедливости, столица мудрости, причина нашей радости, святыня духовная, святыня хвалебная, святыня славная побожности, ружа мистычная, вежа Давидова, вежа с кости слоновой, золоты домя, ковчег заповету, брама небесная, зорка ранешняя, оздоровление хворых, притулок грешных, полюхка мигрантов, суцяшальница засмученных, успомога християнов, королева анёлов, королева патриархов, королева пророков, королева апостолов, королева мучеников, королева веровызнавцев, королева паннов, королева всех святых, королева без граху першароднага зачатая, королева ў неба ўзятая, королева ружанца святога, королева сем'яў, королева супакою, королева Беларусі, баранку Божий, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Пань. Баранку Божий, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Пань. Баранку Божий, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над нами. Маліся за нас, святая Богородица, каб сталіся мы годнымі абяцанняў Христовых. Просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трывалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво Найсвятейшей заўсёды Панны Марии, май ласку вызволить нас от цяперашняга смутку и одарить вечной радостью праз Христа, Пана нашего. Аминь. Твоей обороне отдаемся, святая Богородица, у наших потребах не погарчай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас заўсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутяшальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас пояднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Молитва святого Бернарда. Памятай, о Найсвятейшая Панна Мария, что николи не здаралася, каб покинула того, кто до Тебе утякае, Тебе на допомогу клича, Твоей опеки просить. Гэтым довером натхнёны до Тебе, о Панна, над панами и Мати наша имкнуся, до Тебе приходжу, перед Тобою грешный плачучи стою. О Мати Слова, не погарджай словами моими нашими, али почуй их ласкаво и выслухай. Амен. Ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен.